што можа зрабіць за два тыдні каманда з 25 апантаных адмыслоўцаў, асабліва калі яны студэнты і выкладчыкі БДУ. Бліскучы адказ на гэта пытанне далі сябры універсітэцкага краязнаўчага таварыства летам 1927 года, выправіўшыся ў экспедыцыю на Мазаршчыну. Комплексная экспедыцыя ставіла сваёй мэтай усебаковае абследаванне тураўскага раёну. Этнаграфія, геаграфія, флора і фаўна рэгіёна ўсё цікавіла універсітэцкіх краязнаўцаў. Асаблівая ўвага надавалася археалагічнаму вывучэнню Мазаршчыны. У склад археалагічнай секцыі ўвайшлі студэнты Сяргей Шутаў, Мікалай Улашчык і Александр Каваленя. Іх працу курыраваў вядомы мазырскі краязнавец Янка Рыгоравіч Калоткін. Рыхтуючыся да выезду, удзельнікі экспедыцыі планавалі абследаваць гарадзішча каля Турава, раскапаць 3-4 курганы, арганізаваць пошукі неалітычнай стаянкі, высветліць месцазнаходжанне знойдзенага ў 1907 годзе саркафага з чырвонага шыферу. Праўленне БДУ вылучыла на правядзенне ўсіх даследаванняў 600 рублёў. Частка з гэтых грошай павінна была забяспечыць і патрэбы археолагаў. Набліжаўся час ад'езду. Непрыемнай нечаканасцю для выкладчыкаў і студэнтаў стала рэзкае скарачэнне фінансавання. Заяўленую суму зменшылі ў два разы. Экспедыцыя, да якой рыхтаваліся некалькі месяцаў, апынулася пад пагрозай зрыву. На дапамогу БДУ прыйшло Мазырскае акруговае краязнаўчае таварыства. Яно часткова аплаціла выдаткі калег-краязнаўцаў з Мінску. Два тыдні напружанай працы ў Тураўскім раёне прайшлі вельмі плёна. Пачынаючыя археолагі змаглі выканаць амаль усе пастаўленыя задачы. Яны нанеслі на археалагічную карту Беларусі 10 старажытных неўмацаваных паселішчаў, 5 гарадзішчаў і каля 15 курганных груп і адзіночных курганаў. Увесь наступны год маладыя навукоўцы апрацоўвалі сабраныя матэрыялы. Шматлікія знаходкі дэманстраваліся на шараговых пасяджэннях і ўрачыстых вечарынах краязнаўчага таварыства. А ў 1930 годзе ў прэстыжным беларускім археалагічным зборніку выйшаў артыкул Каваленя і Шутава аб выніках даследаванняў, праведзеных БДУ. Прайшло амаль 100 год, але і сёння яго чытаюць археолагі.